Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы гэта рабіць з нашим любимым экспертам, палітычным аглядальнікам Віталем Цыганковым. Прывітанне, Віталий. Прывітанне. Значит, все остатние нелюбимые, все остатние. Так, вот давайте вот эти свои манипуляции покиньте для Белсата и для своей программы «Двубой», где вы любите такими манипулятивными сродками звести двух людей, а потом потирать руки, стоять вот так вот это желтая пресса этим и занимается только. Дарэчы, хутка ўжо Віталь выйдзе з адпачынку і праграма «Двубой» вернецца на экраны Белсата, так што не прапусціце, мы тут з ім жартуем, але праграма сапраўды вартая увагі, як і вартая увагі нашы эфіры з ім, таму каб іх не прапускаць, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарады. Просто удакладню, каб людзі не палохаліся, што «Двубой» звычайна на лета сыходзіць адпачынак, як такія публіцыстычныя праграмы застаюцца больш навінавыя і в маі закончыўся, зараз у верасні сапраўды вернецца. Так что чакаем, спадзяемся і верым у гэтае вяртанне. Віталь, давай пачнем з нашай любимой тэмы Трампа. А что ты подумал? Уже навидать там про сексизм, ці про какие-нибудь изноку, про Позняка думал накидывать? Нет. Давай то, что людям не цікаво, про Трампа. Ну, это не так, людям это цікаво, безумоўна. Да, все ж таки, такая дзіўная ситуация. Трамп нібыта вырашыў, все ж таки, канчаткова прыняў рашэнне горда стаць за спиной у Зеленскага, ўсяго украінскага народа і прадаваць ім патроны. Але вот с гэтымі рашучым ударом по Крымлю і Путіну ён вырашыў на 50 дзён так часова адкласці гэтыя свае дзеянні. Што ўвогуле гэта ўсё значыць? Ці можна ўвогуле слову там рашэнню казаць, што канчатковае рашэнне Трампа ўвогуле да яго слова канчатковае можна прымяняць? Ну, я думаю, тут як бы палітыкі все такія, што яны рэагуюць на абставіны, і такое канчатковае уж не будзем, скажем так, фармальна прыдзірацца, але ну ёсць пэўная логіка. Я зараз са зларадствам думаю, што колькі і мяне крытыкавалі, і умоўна скажем, сам я себе крытыкаваў, калі у нас, памятаеце, был адзін з эфіраў, дзе падпісалі вы там Цыганкоў, што-то мяняе пазіцыю па Трампу. Ну, калі ён рэагаваў так, скажем, шчыра антыукраінска, удзельнічаў пачатку свайго тэрміна, я так рэагавал. Але чаму я кажу, вспомніць тыя нашы эфіры верасня-кастрычніка, калі высветліла, што ён перамагае, і калі мы абмяркоўвалі, як ён будзе себе паводзіць пасля вступлення, я казаў, што ён будзе прыціскаць, прымушаць абодва бакі да міру. Так, ён будзе, відаць, не толькі на баку Украіны, не на баку Украіны, ён будзе ціснуць на тых і на тых. І вот першыя гэты месяцы ён пераважна ціснуў на Украіну. Это трэба прызнаць, это мне не падабалася, это всім нам не падабалася, это было неправильно, бо все бы мы хацелі, каб ЗША, як галоўная дэмакратычная все-таки краіна свету, каб яна была на баку Украіны. А ён, Трамп, на сваім баку. Ён, так сказаць, за тое, каб яны пад яго началам неяк замірыліся. Каб ён выступіў з новым міратворцам, этого ён хоча добіцца. І, ну, тое, што ён фактычна, можна сказаць, не на баку Украіны, многіх, скажем так, павярнула заяўляць, што ён на баку Расіі. Я ўжо не кажу тых, ну, скажем, людзей не зусім аналітычных, скажем, мягка, які лічаць, што ён там расійскі агент. Вот уяўляю себе, был Трамп там недзе в СССР, ці в России, подписал там, я, Дональд Трамп, обовязуюсь там. Да, ці там кажуть, что вот на яго ёсць нейкі кампрамат у Путина. Ну, так само, не буду з улікам того, что мы ведаем про Трампа, не буду, безумоўно, такое выключаць, но там, напрыклад, подклали ему там нейкіх дзяўчынак в погонах в свой час в Москве. Так, боже, ему, асабліва его, скажем, электорату, сказать, что Трамп кагосьці там, прабачце, мел сексуальные адносіны з кімсьці, ну, и что ему, з гуся вода. Человек, ну, як і Лукашенко, який там принес ему там третьего сына нехта аднекуль. Ну і що, молодец, мужик. Да, а Трампа, который, ну, уже и, ну, апошние там его это с порнозоркой, там все эти судовые справы в статусе, безумовно, женатого человека и так далее, это не то, что вот его, коли там кажут, что Путин, может быть, с неким шантажевал Трампа компроматом, так мне здаецца, он только разозлить может к этому, он скажет, что, ты хочешь нечто, ну, давай вытягивай,
там что пагляжу на реакцыю. Ну карацей, вось гэты это такое лірычнае адхіленне в той бок, что там Трамп расійскі шпіён, гэта не для аналітычнага разгляду. Трамп чалавек, які, ну вось сапраўды ён, будем казаць аб'ектыўна, шмат каго памірил за гэтыя месяцы. Тут і, ну, все аддаюць належнае менавіта все-таки ему. Не будем там придираться, ну, то Індыя, Пакистан, тут і гісторыя нам малавядомая з той афрыканскі Конго, вось, і, ну, в пэўным сэнсе, скажем так, можна сказаць, і нейкі падтрымка Ізраіля ў такім аспекце, што яна можа прывесці да нейкіх паляпшэння на Блізкім Усходзе, што Ізраіль яшчэ больш заключыць пагадненняў з арабскімі краінамі как бы супраць Ірану. Ну карацей, і ён сапраўды у сябе ўспрымае як вот такога міратворца, якога все удаецца, а вот тут вот не удаецца. Упёрдасць, што адзін, што другі. В сэнсе і Зеленскі, і Путін. Но Зеленскага как-то удалося, ну не тое, што пераламіць, но ясна, што Зеленскаму той варыянт міра, які б не быў, і Зеленскаму, і Путіну ім не падабаецца. Но Украіна пайшла на пэўны все-таки дыалог, разумеючы, што все-таки США, Европа, і Европа трошки на Трампа паўплывала, розныя палітыкі, якіх ён паважае, тая ж прэм'ер-міністр Італіі Мелоні, ці зараз, напрыклад, кажа, што вот его жонка Мелані, яна на яго паўплывала. Як бы то ни было, то ён сапраўды, я не думаю, што пад уплывам іншых людзей, а пад уплывам рэальнасці, калі ён столькі разоў гаварыў уже з Пуціным, столькі разоў высылал уже пасланнікаў, а Путін упираецца і не хоча ні на што ісці, а хоча воеваць. Ну так Трамп тады будзе паводзіць так, як мы прадказвалі в верасні, в кастрычніку в наших эфірах, што калі не удасся пераламіць Пуціна, ён будзе аказваць дапамогу Украіне і ён будзе праводзіць санкцыі супраць Расіі. Пакуль это яшчэ не 100%. Сапраўды, як ты правильно кажаш, штосьці канчатковае гэта, ну, не в стылі Трампа. Мы памятаем, як колькі было крыку, калі там ён пачынаў вадзіць гэтыя, ну, тарыфы, мыты. І в сэнсе я тады ўжо тлумачыла, што, ну, я хочу спадзявацца, я все-таки не веру, што ён самагубца амерыканскай эканомікі, што ён все гэта водзіць паводле сваёй кнігі «Майстэрства сделки», так вот націснуць, пагражаць, каб выніку заключыць сделку. І з некаторымі краінамі ўжо заключыў, з некаторымі яшчэ ў працэсе, но ніякага развала амерыканскай сусветнай эканомікі не адбылося. Памятаеце, колькі было, калі там выніку першых аб'яваў пра гэтыя тарыфы, там упала биржа, там на 10% все кричали «Капец свету, новая Великая депрессия». Зараз она где? Зараз она уже вышэй, чым была тады. Зараз она паднялась і вярнулася. Хто пра это піша? Ніхто, ніякага няма катастрофы эканамічнай. Так і ў гэтым сэнсе. Я спадзяюся, што вось гэтая схема, што, ну, Украіна в пэўным сэнсе все-таки пагадзілася, нават, можа быть, не самае ідэальнае пагадненне, но заключыць іх паказала, што гатова да міру, паказала, што сваіх даволі высокіх прадстаўнікоў яны паслалі на мірныя перамовы, а Расія паслала Медзінскага, который, як і Путін, там пачаў гістарычныя экскурсы всім тлумачыць. Так што, ну, рэальнасць не толькі для ўсяго свету, але і для Трампа стала выглядаць такой, што гэта Расія, якая не хоча яго плана міра ісці, і таму эту Расію трэба, ну, караць, больш нічого не застаецца. Яшчэ важна, недавно было апошняе даследаванне амерыканскай публікі, што все-таки амерыканскае грамадства застаецца на баку Украіны, даволі вялікай пераважнай большасці, там 55%. Астатнія там альбо сумнююцца, альбо не ведаюць, што сказаць, многія на баку Расіі вельмі, баюсь назваць лічбу, вельмі малая меншасць. І ён это улічвае, што не толькі, так сказать, дэмакрат, а і яго электарат, рэспубліканцы пераважна все-таки неадназначна альбо на баку Украіны. І вот не думаю, што супраць всего гэтага ён можа доўгатэрмінова ісці супраць такога грамадскага настрою в тым ліку. Ну что ж, будем спадзявацца, что тым больш вот дзеянні зараз апошнія Пуціна, ну яны канчаткова пераканаюць Трампа, што ён на правільным зараз шляху ў сваім выбары, тому что такой вось зверскай атаки па гарадах Украіны, якая была вось менавіта гэтай ноччу, ну как бы давно не было таксама. А ведаеце, мы фактычна такое кожны раз скажем, яны сапраўды это зверскія атаки кожны раз все больше. Это Путін хоча вось, яшчэ што мы не адзначылі, чаму гэтай 50 дзён? Ну там так супала ці не, ці Трамп, я думаю, так прадумаў. У гэтыя дні Путін запланавана уже будзе сустракацца з Сі, кітайскім лідарам, і там Пекіне.
И вось уявіце себе, в этот день заканчивается ультиматум гэтай 50 дзён, который нібыта надта много даў, ультиматум Трампа, і Путин будзе ісці і будзе нешта прасіць падтрымкі ўсе, а той будзе казаць, ты бы можа і сам, я трошки дапамагу, не так абмоцна, это я так уяўляю, сыходзячы з таго, якія пазіцыі весь час бакі выяўлялі. Вось. І Кітай все-таки стрымна даволі паводзіць сабе і не хоча пакуль нарывацца на такой моцны канфлікт з США і з Еўропы, ему это не трэба, два асноўных яго гандлёвых партнёра. Так што вось з гэтым яшчэ, мне здаецца, звязаны гэта менавіта 50 дзён. А тут кажуць, што вось за 50 дзён, маўляў, Путін там можа дасягнуць вялікага поспеху на полі боя. Я не бачу такіх падстаў. Чытаючы все даволі шмат аналітыкаў ваенных і расійскіх, і украінскіх, адпаўзуць на пару кіламетраў за гэтым. Нейкага прорыва не можа у іх быць, няма для этого падстаў, сыходзячы з яго развіцця сітуацыі. Можа і сапраўды дапаможа стрымліваць тое пастаўкі зброі, якія па словах самого Трампа і іншых ужо пайшлі ва Ўкраіну. Давай трошку пакінем амерыканскую тэму у фокусе, але троху змесцім у наш бок. Усё ж таки два моманта. Першае, скажи мне, ласка, вось гэтая зараз змена адносінаў паміж Трампам і Пуцінам, там США і Москвой, Россией, яна як уплывае на пазіцыю Лукашенко? Яна можа паўплываць на, умоўна скажем, негатыўна в наш бок, в тым сэнсе, што вось зараз гэтая маленькое акенца, магчымасцяў ці чаго для сделки, оно было адчынялася, пакуль у Трампа былі, умоўна скажем, нейкія добра нейтральныя адносіны з Расіяй, і в гэты момант Лукашенко вырашыў, што трэба, пакуль Путін не будзе супраць, трэба з Амерыкай зараз нейкую угоду зрабіць, сделку, хутчэй штосьці правернуць. Выкіну ім пару палітвязняў, яны, можа быць, здымуць нейкія санкцыі, перш за ўсё скалі, ці банкаўскія. Вось. Але калі гэта сітуацыя з Расіяй у Трампа, у Амерыкі з Расіяй развернецца в бок даволі рэзкага і адкрытага канфлікта, калі пачнуць там падключыцца зноў прапагандысты і пачнуць зноў мацюкаць Трампа як Байдена, гэта малаверагодна, все-таки ім яшчэ ёсць, што, так сказать, Трамп жа ўвогуле, памятаеце, колькі прапаноўваў адразу Расіі, там і сумесныя з Арктыкай, там і все, што хочаш. Не толькі там в выніку спынення вайны, там лезь не вяртанне васьмёрку, там, хто б за это прагаласаваў бы, акрамя Трампа, магчыма. Вось. І гэтак далей. Карацей, калі будзе ахалоджванне, скажем, мягка у Вашынгтона з Москвой, то, безумоўна, гэта ахалоджванне паўплывае на магчымасці гульні Менска з Вашынгтонам. Вось. І просто будзе не такая спрыяльная сітуацыя, пакуль яшчэ это не закрылася, але калі там пачнецца зноў ідэалагічная вайна і пастаўкі ўзбраенняў, і калі будзе зразумела, што на нейкае мірнае пагадненне Трампа Путін не пойдзе, то пад гэту шарманку Лукашенко, як галоўны саюзнік Расіі, таксама будзе ўспрымацца в тым жа лагеры варожа, і ўжо Келах і іншыя не будуць Менск прыязджаць на тым фоне. Давай, можа быть, трошечку назад, і можа у цябе ёсць тлумачэнні, як знаўцы ўсё ж таки амерыканскай палітыкі, троху як яна працуе. Скажи мне, што зацікавіла, што падштурхнула, што схіліла прадстаўнікоў амерыканскай адміністрацыі да перамоваў, да размоваў, да сустрэчаў з Лукашенком? Я ўжо чуў абсалютна розныя версіі, усе пагаджаюцца з тым, што, скажем так, каштоўнасныя пытанні палітвязняў былі далёка не першыя па значнасці і па важнасці для што Сміта, што Келага, хоць і адзін і другі па выніку вывез з сабой пэўную колькасць палітвязняў, але што, навошта гэта Вашынгтону? Тут я не думаю, што можна даць нейкую новую арыгінальную версію. Я, напэўна, буду паўтарацца то, што казалі іншыя аглядальнікі, аналітыкі. Безумоўна, што Келаг сам, нагадаем нашим гледачам, слухачам, прадстаўнік менавіта на перамовах з Украіны, Расіі, і ён хацеў высветліць, скажем так, асцярожна, якая можа быць пазіцыя Лукашэнкі ў сэнсе гэтых перамоваў. Ці можа ён в нейкай ступені займаць не толькі там чыста прарасійскую пазіцыю. Я думаю, это тое, што Лукашенко гаварыў,
Келагу. Безумоўна, ну вот ты кажаш, ведаючы палітыку амерыканскага, ведаючы Лукашэнку, тут не трэба нават нейкіх асабістых ведаў, а ведаючы всю яго палітыку, мы ведаем, як ён кажа людзям, з якімі сустракаецца, то, што ім хочацца пачуць. Я ўпэўнены, што гэтым амерыканцамі ён казаў, як ён на самой справе супраць вайны, хацеў бы з Амерыкай дружыць, і это Расія, там нафиг ему не трэба, в прынцыпе, вось, в прынцыпе-то, да, я не магу да адарвацца, но я ж разумею, што нам это не трэба, і беларусам вайна не трэба, і як я хацеў бы за мір, і хай прыязджаюць в Мінск, мы тут і лепшай дранікамі і кавай іх накормім, уже ж было, вот Меркель была задаволена, ніхто не говорил супраць, хай прыязджаюць тут всіх памірам. І ясна, што, ну, амерыканскія палітыкі таксама па-першае гэта хацелі высветліць, ну па-другое сапраўды думалі, што можа быць і Лукашенко штосьці раскажа, што яны не ведаюць пра Пуціна, штосьці ён ведае, паколькі да Пуціна іх доступа, так сказать, менш было, а Лукашенко сваімі назіраннямі за столькі гадоў сумеснай, скажем, саюзнінскай працы мог бы ім нечым падзяліцца. Так што перш за ўсё гэтым быў інтарэс. Ну а я б не сказала, што так уж зусім іх не цікавіць каштоўнасна, якая б не была адміністрацыя, но гэтыя рэчы важныя. Я не сказаў, што зусім не цікавіць. Да. Трошки там у цябе было так, што не самае важнае для іх, але ну такая, ну нейкая сустрэча павінна заканчвацца нейкай перамогай. Такая перамога, што кожны з пасланнікаў амерыканскіх прывозіў палітвязняў, і Трамп это азначаў потым у сваіх твітах, это безумоўна то, што таксама трэба было в рамках гэтай палітыкі для амерыканцаў. Вось, і ну сапраўды ж мы ведаем той артыкул знакаміты в Нью-Йорк Таймс в лютым ці сакавіку, што в недрах адміністрацыі там ёсць ідэя сделки все на все, как бы отмена всіх санкцый супраць вызвалення ўсіх палітвязняў, і гэта было б, ну я не вельмі верыў в гэта, бо Лукашенко не хоча адразу все свае козыры выпускаць, а его козыры толькі ёсць палітвязні, іншых няма на сёння, бо іншы козыр неяк пайти супраць Расіі, там яго немагчыма, немагчыма, ці там правесці дэмакратызацыю таксама немагчыма, бо ён разумее, што это адразу страта ўлады. І вот адзін яго козыр палітвязні, ён іх все не будзе скідаваць, ён іх будзе выпускаць па кропельках, і як Астап Бендер казал, за кожны вскормлены вам вітамін я патребую 1000 мелкіх там услуг, да. Так і ён хоча за кожного палітвязня запатрабаваць нейка, а пакуль Захад нічога не дае. Штосьці его дала Амерыка, менавіта ў сэнсе просто ідэйна, ідэалагічна палітычным, прыезд. А рашэнняў пакуль ніякіх не было. Санкцыі Трамп не адмянял, больш зато ён працягнул іх в чэрвені, да? Вось, і гэтак далей. Еўропа тым больш увогуле не ведае, пра што з ім можна размаўляць на сёння з Лукашэнкам. Так што ён выпускае і чакае ад іх нейкіх дзеянняў. Ад іх дзеянняў не будзе, паколькі яны лічаць вызваленне палітвязняў гэта нават не крок, а гэта, ну, гэта той перад крок, пасля якога можна будзе гаварыць. І спачатку вот іх вызвалі, потым мы пачнем з табой размаўляць. І гэта, ну так, заўсёды была, не скажу, што это такая цвёрдая пазіцыя, но мне здаецца, она все-таки як мінімум в Еўропе на гэты момант преваліруе. Я тады просто удакладнюся наконт таго, наколькі гэты перамоўны трэк Вашынгтон-Мінск, ён стабільны, грунтоўны і працяглы, таму што я с аднаго боку чую словы про тое, што да яшчэ пры байденаўскай адміністрацыі гэта ўсё пачалося ў мінулым годзе, потым працягнулася, гэта вот усё так вось ідзе, хай павольна, але паступова, але вот как бы так упэўнена. Той же самы Аркадий Мошес у мяне в эфіры казаў про тое, что это такія разовыя акты, вот ім стало цікава даведацца, що там вот ад Лукашэнкі можна чакаць, што ён можа сказаць, і поехали. И то есть вот ты на какой позиции стоишь? Я на позиции, что и то, и другое, что это все-таки, ну, стратегичная позиция, але вот приезд Келлага был разовой акцией, але в целом, ну, это... Ну, а сами перамовы? Сам правом протягиваются. Ну, есть политика, есть структуры, там, держдепартаменте, якія павінны ажыццяляць некую политику в решении до Беларуси, что они будут протягивать это рабіць, они павінны рабіць некие дзеянні. Нема такого, каб все закрылася, и гэта мы ніякай до Беларуси политики не проводим, бо там нема куды сунуться. Нет, яна все равно будет.
будзе. І якая она можа быць? Вот яна можа быць, ну Тихановский же сказал, что ему там уже летний год назад уже з'являліся чуткі, што могуць его вызваліць, і потым ён уже был упэўнены з зімы, што яго вызваляць, так што гэта ну сапраўды год цягнулася і будзе працягвацца, і сапраўды на фоне вайны амерыканская палітыка павінна весь час да Беларусі высвятляць сітуацыю, ці не ступіць з дору Беларусь вайну, ці гатовая на там на нейкія саступкі, на нейкія крокі насустрач. Так што магу згадзіцца, што такого маштабу падзея, ну не варта чакаць ее кожныя 2-3 месяцы, як прыезд Кэлага, але то, што праца і стратэгічна працягваецца, гэта безумоўна ёсць. Калі гэта ёсць, калі праца працягваецца і гэта такі трэк стабільны, ці могуць і як могуць на гэтыя хаду, на гэты трэк, на саму наяўнасць перамоваў паўплываць ці не паўплываць выказванне Сергея Тихановскага, выказванне Павла Латушкі, аднаго там умоўна пра кол, другого пра Гаагу. Ёсць такі ўплыў ці няма? Таму што я чую пра тое, што давайте прытрымлівацца інфармацыйнай цішыні, ім жа сказалі, каб яны памаўчалі, зараз сарвуць перамовы, новыя не вызваляць палітвязняў і гэтак далей. Не зліць дзеда, да? Да, ну типа таго. Да не, это как это... Да в чем моя вина? Ты виноват уж тем, что хочется мне кушать, сказал... і в лес ягнёнка павалок. Гэта нема такога, што вось буду гаварыць, не буду гаварыць, што на гэта паўплывае. Не. На працэс і як і на працяг рэпрэсіяў, выказванне нашых палітыкаў не вельмі ўплывае. Я думаю, чаму Латушка гэтым займаецца ўжо некалькі гадоў, Лукашэнку ў Гаагу. Чаму ён павінен гэта раптам спыніць? Ёсць нейкія падставы, каб гэта спыняць? Штосьці нейкія злачынствы зменшились, ці мінулыя злачынствы, за которые Лукашенко хочуць пацягнуць у Гаагу, яны што, адмяніліся? Не сарваць перамовы. Ладно, гэта не адмянілася, але давайте как бы запаволім гэта, сцішым гэта, ці будзем рабіць гэта цалкам не публічна, не выступаючы, не прыходзячы сюды Латушку, і каб на ўвесь эфір Еўрарады расказваць, як хутка там, за кім чарга Лукашэнкі ў Гаазе. Ну, нет, я так не лічу, паколькі ну, што, можа быць чарговае некае кагосьці выказванне супраць Лукашэнкі, можа быць яго перамкне, ён не захоча з амерыканцамі стракацца. Да не, его свае інтарэсы ў гэтым сэнсе, і в гэтых інтарэсах, ну, скажем, ён бачыць інтарэсы не в змене пазіцыі дэмакратычных сілаў, а там змене пазіцыі Европы і Амерыкі, а дэмакратычныя сілы, ну, ён сапраўды в пэўнай ступені, напэўна, лічыць іх, скажем так, што яны гавораць чужого голаса, і хаця часам сапраўды Еўропа кажа адно, а дэмакратычныя сілы можа быць нешта іншае, ну гэта па вялікім рахунку на дзеянне Лукашэнкі не будзе ўплываць. Так што я катэгарычна супраць таго, такога нават пастаноўкі пытання, што давайте мы будзем цішэй, можа быць Лукашенко адумаецца і штосьці перастане там рабіць нехарошае. Давай про перамоўныя трэкі мы яшчэ больш шырака вернемся. Я просто завяршаючы, як мы закранули ўсё ж таки асобу Сергея Тихановскага. Добра, скажем, на перамоўны працэс, на перамоўныя трэкі не яго словы вострыя і дзесьці нават такія шакуючыя не выклікаюць, ну, по тваім меркаванні, а як яго дзеянні, яго словы ўплываюць на імідж офіса Святланы, на іх, можа быць, я не ведаю, паводзіны, потому что ўжо некаторыя кажуць, што нават Тихановская пад уплывам, можа быць, мужа радыкалізуецца апошнім часам. Што Тихановская радыкалізуецца, я пісаў пра гэта блог, напэўна, 21 годзе. Вось, гэта аб'ектыўны працэс быў, паколькі, ну, я параўноўваў з тым, якой яна была на выбарах, і з тым, якой яна стала за мяжой, но паколькі і пісаў, наколькі гэта нармальна, бо в тым сэнсе, што ну, в такой ситуации ее не трэба думать про электоральную популярность, яна не можа там вылучацца на выборах Беларусі і перамагаць, поэтому яна уже як палітык замежжы, ну, а яшчэ пасля войны это все тым больш змянілася. Я уж не ведаю, что там значыць радыкалізуецца, паколькі куды уж далей. Але, ну, фармальна кажучы, Сергей Тихановскі не адносіцца ніякім чынам да кабінета, акрамя
роднасных сувязяў, ён не з'яўляецца прадстаўніком кабінета там ніякай фармальнай і фактычнай ступені. Ён заявіў, што праводзіць сваю, ну там можна спрачацца, палітычную ці блогерскую ці інфармацыйную дзейнасць, і гэта так і ёсць. І ніхто, я не думаю, што звязвае менавіта рэакцыю на яго з рэакцыяй там на дзеянні кабінету. У іх розныя функцыі, і кабінет там ездзіць па замежах, прадстаўляе беларускія інтарэсы за мяжой, падтрымлівае інтарэс да Беларусі, абараняе інтарэсы замежных беларусаў, гэтак далей, выпрацоўвае стаўленне дэмакратычных сіл, якое прапановвае сваім заходнім партнёрам. Вось. Ну а Ціхановскі займаецца зусім іншым, пакуль мы не можем так уж дакладна сказаць чым, вось, але ну ідэю яго менавіта быць в такой інфармацыйнай сферы, і ён падкрэсліў на сябе, как бы мне здаецца, адасоблівае ад кабінета. Это здаецца уже не раз прагучала, это его такая наўмысная палітыка. Ён, па-першае, думаю, лагічна хоча быць дастаткова самастойным, а па-другое, ён хоча, каб менавіта яго больш, можа быць, рэзкая, больш палымяная дзейнасць не звязвалася з дзейнасцю кабінета, бо ён сам по сабе. І я думаю, тут ну, не праблема, у нас не так і мала палітычных сілаў, якія праводзяць самастойную палітыку, ніяк не звязаную з агульным стратэгіяй кабінета. Ну, яно было прасцей, конечно, калі б там вот прозвішча не абавязвала. Ну, я не ведаю, наколькі тут прозвішча абавязвае. Я маю на увазе, што можна колькі заўгодна казаць, што я там асобна, я не маю дачынення, я не ўлажу ў тыя справы, але як только Ціхановскі, і адразу как бы, ну понятно, там ж вот Ціхановская, ну это ж вот. Ну і што, чым пытанне? Ну, пытанне ў тым, што ўсё ж таки уплывае на стаўленне, на імідж, на адносіны потым і да самого офіса, і да Святланы. Ну, я адказаў, можа быць, неправільна адказаў, но я лічу, што не вельмі уплывае. Я лічу, што все-таки людзі гэта аддзяляюць. Больш за ўсё затое мне здаецца, што нават пры тым, як Ціхановскі будзе працягваць, у іх будзе дастаткова розная аўдыторыя. Вот то, што я і спадзяюся, што Ціхановскі можа быць сваімі там нейкімі крокамі, эканомія нестандартнымі і сваім веданнем інфармацыйнай палітыкі, сацыяльных сетак, Ютуба, ён дастучыцца да той аўдыторыі, якая была, альбо страчана, альбо за апошнія гады, альбо па нейкай прычыне не зацікаўлена слухаць офіс і Ціхановскую. Так што в гэтым сэнсе я не хацеў бы его і не крытыкаваць, бо пакуль не ведаю за што, а менавіта вот пожадал бы ему толькі удачи, як і всім нам, каб ён выходзіў на гэтую новую ці старую аўдыторыю, бо старая аўдыторыя в тым сэнсе, што ў 20-м годзе это вся была аўдыторыя, але потым, канешне, пасля 20-го частка адхлынула просто ад палітыкі, частка просто маўчыць, паколькі немагчыма штосьці там выказвацца, і нават лепш не глядзець там все гэтыя экстрэмісцкія СМІ. А частка па нейкай прычыне адышла палітычна ад, скажем, Светланы Ціхановскай ад офіса, паколькі ее менавіта такая прабеларуская, праеўрапейская палітыка, якая безумоўна ёсць апошні час, яна не всім тым падабаецца людзям, якія выходзілі ў 20-м годзе. В этом же і галоўны секрет, што ў 20-м годзе выйшлі самыя розныя людзі. І гэта, я не ведаю, можа быць, нават трошкі в бок ад пытання, но хочу про это сказаць, што в гэтым ёсць, хочу про это написать нават спецыяльны нейкі тэкст, можа быть, бліжэй да жніўня. У гэтым ёсць вот такая розная ацэнка гэтых падзеяў і ввогуле стратэгіі. Бо ёсць адны сілы, не будзем называць, бо я не спрачаюсь з людзьмі, спрачаюсь з ідэямі, якія кажуць, вот пакуль беларусы усе не загавораць па-беларуску, не будуць на памяць ведаць пагоню, мы выйдзем шчыльнымі радамі, то, што я там раблю і ведаю з 89-го года, але далёка не ўсе такія, да? І пакуль гэта яны не заслугоўваюць змены ўлады. А то, што это было ў 20-м годзе, это выйшлі людзі там прарасійскія, якія там ходзяць на расійскія канцэрты зараз, вось, якія в душы у іх мала чого беларускага, па-расійску гавораць, слухаюць якіх-небудзь там расійскіх спевакоў,
гадоў глядзяць расійскае тэлебачанне, они выйшлі супраць Лукашэнкі. Но так гэта часткова так і было, самыя розныя людзі выйшлі. І вось гэтая, ну скажем, ідэя, што пакуль вы не пераробіцесь сапраўдных свядомых беларусаў і не пачнеце жыць беларускімі СМІ, беларускімі культурай, беларускімі музыкамі, гаварыць па-беларуску, то вы не заслугоўваеце змены ўлады. Гэта стратэгія, ну скажем, ну як мне яшчэ сказаць, тупіковая. Як людзі могуць без при сённяшняй уладзе Лукашэнкі вот перайсці да беларушчыны, калі все это дастаткова прыгнечаным стане Беларусі. Яны будуць глядзець там 3, 5, 10, 20 тысяч праглядаў, там нейкія гістарычныя там ці культурныя YouTube каналы, а где астатнія 9 мільёнаў. Зрабіць можна, ператварыць беларусаў вот на гэты шлях можа толькі дзяржава і дзяржаўнае кіраўніцтва. Тое, што было ў 91-95 годах, 94-м, да, за приход до Лукашэнкі. Скажем так, вот даволі істотна перарабляць, скажем, ну, нейкі культурна-ідэалагічны настрой можа толькі ўлада. Гэта ва ўсіх краінах робіцца. Французаў стварыла Францыя, як кажа філосаф, і беларусаў стварае беларуская дзяржава. Так што галоўнае, вот другі шлях, змена ўлады спачатку, а потым гэта ўжо ўлада, якая будзе больш па-беларуская, яна шляхам таго, што будзе там беларусізацыя і школаў, і інстытутаў, і в цэлым больш такое стаўленне да ўсяго беларускага, тады і народ будзе пацягвацца. І в абарону гэтай, ну, скажем, версіі я магу прывесці той самы 91 год, калі рэферэндум савецкі і в Беларусі, і ва Ўкраіне паказал, што большасць прагаласавала за захаванне Саюза. В Украіне 70%, в Беларусі там, по-моему, 78%. Вось, але потым прыйшла незалежнасць, і спачатку адбылася верхушачная змена, то бок скінулі камуністаў ў выніку путча, і прыйшла незалежнасць, а уже потым людзі сталі прывыкаць да этой незалежнасці. Паступова, год за годам менялась сацыялогія, людзі все больш сталі... Не то, што яны былі гатовы спачатку да незалежнасці, яны в 91 годзе да жніўня яшчэ не былі гатовы. Так адбылося. Так і тут. Спачатку змена ўлады, а людзі вот кажуць, ой, мы зменім Лукашэнку, а прыйдзе, можа быць, яшчэ горшы. Ну так што тады, як рэагаваць на гэтыя звароты? Значыць, вы сапраўды не хочаце змяніць Лукашэнку? Значыць, вам ён падабаецца? Вось. І гэта адлюстроўваецца ва ўсіх нашых, ну, дыскусіях на гэтай тэмы. Калі людзі кажуць, вот, спачатку хай беларусы стануць ідэальна свядомымі, і толькі потым яны будуць заслугоўваць змены ўлады. Яны не стануць свядомымі пад кіраўніцтвам цяперашняга рэжыму. Гэта немагчыма. Гэта зараз вось Віталь Цыганкоў апраўдаваўся перад намі за свой допіс, які ён зрабіў днямі пра тое, што ён не будзе патрабаваць ад Ціхановскага, каб той пераходзіў на беларускую мову, і той допіс, за які яго нават Вадзім Пракоп'еў пахваліў. Ну, пахваліў, но это... А Зянон Станіславович, вот што табе на гэта сказаў? Нет, не трэба, слава Богу, але я нават прыдумаў такі жарт, што сцвярджаецца, хаця я правярал, няма такой фразы, але агульнавядомая фраза, якая аказалась, ну, приписывается Черчиллю, что дастаткова, каб расчаравацца ў дэмакратыі, дастаткова 5 хвілін паговорыць з звычайным выбарнікам. Так я сказал, каб расчаравацца можа беларусах, дастаткова пачытаць каменты на нашай ніве. Там было 200 каментаў, мой бог, прытым такое, что какие они хорошие, беларускую мову не люблю. Ну, я думал, что я такі человек, ну, скажем, как бы сказать, у меня полное алиби есть, да, найчасцейшее, калі сам говорю по-беларуску, у меня дети с нуля, дзіцё адно з нуля по-беларуску гаворыць. У мяне, я не пераходзіл там Беларусі, калі жыл на беларускую мову, там, ну, што со сваякамі, што з сябрамі, што на вуліцы. Ну, карацей, я до того, что, ну, как бы такого человека цяжка попрыкнуть в нейкай не беларускай. Ну, я тебе скажу, ты просто добра законспіраваная консерва была. Консервы были такие комменты, да, консервы. На наши, не знаю, ты читал, ты просто сам зараз сказал? Нет, это я сам сказал. Ну, я да, просто... да, вот консерва вскрылась. При тым, что я ж еще там подкреслил, столько писал про гэта блогов, столько змагался з рускамоўнымі лібераламі, пачынаючы з 90-х гадоў, что нема такого спачатку экономика дэмакратыі, а потым беларуская мова. Не, беларуская мова заўсёды павінна быць на першым месцы. Гэта павінны паралельна працэс ісці, і дэмакратыя, і беларуская мова. Гэта... Калі беларуская мова на першым месцы, то чаму палітык ці грамадзянскія актывісты
журналіст альбо там, ну я не ведаю, там стваральнік сэнсаў Ціхановскі не мусіць пераходзіць на беларускую мову. Ніхто з ім ад яго не патрабуе, каб ён, я не ведаю, там у ложку по-беларуску гаварыў, ну але на публічных выступах. Я думаю, ён і будзе говорить, я просто лічу, што цалкам пераходзіць, ну калі вот з гэтага палітычнага гледжання, про якое я сказал, што ён павінен неяк вернуць да дэмакратычных сілаў ці вернуць ці пашырыць гэтую аўдыторыю, то хай ён да этой аўдыторыі звяртаецца на той мове, на якой ён набіраў 20-м годзе, калі ён стаў вядомым. Хай гэтая аўдыторыя яго пазнае, і хай ён, ну, па-руску і скажа па-беларуску таксама, пакажа, што ён валодае, умее, паважае, пра што ён ужо сказаў, дарэчы, што ён высока ставіць, і гэта вельмі высока цэніць, ён не з'яўляецца нейкім там непрыхільнікам беларускай мовы. Але вот в сваёй палітычнай дзейнасці, в тым, каб прыцягнуць, бо калі ён, ну, будзе загаворыць па-беларуску і ўсё будзе па-беларуску рабіць, то, ну, ён будзе вот в гэтым нашым, ну, в нашым асяродку, дзе ўжо ёсць все гэтыя там столько-то процентов беларускіх дэмакратычных выбаршчыкаў, которые ёсць. А мне хацелось бы, каб ён брал тое, ну, так званае электаральнае, нічого абразлівого балота, которое не лукашысты, але і не дэмакраты. Вось. А яно все-таки реагуе на беларускую мову, это трэба прызнаць, як штосьці, ну, это штосьці з культуры, з апозіцыі, з палітыкі, а тут свой в доску чалавек Ціхановскі, хай ён працягвае быць для іх сваім у доску. Хоць ему-то это можем дазволіць. Слухайце, я привёл прыклад 95-го года, калі сябра апозіцыі БНФ Сергей Антончик выступал с антикоррупційнымі докладами по всей Беларуси, ездил, збирал залы тысячные, и он выступал на русской мове. Хотя он тогда уже владел белорусской, интервью по-белоруску давал, але и в БНФ, самым нашим пробелорусским объединании за всю историю политики, никто не был супраць, он был сябра оппозиции БНФ. И больше за то, там представник теневого ураду БНФ в пачатку 90-х до середины 90-х, и он был рускамоўным экономист Станкевич, по-моему, так, боюсь помылиться. Вот, уже забываются, да, наше жыццё 90-е. И падчас выбораў многие бенефицы, что меня, дарэчы, тады это абурала, я бачил, как они робяць улётки свои, ну, выборы еще были в 95-м году, 96-м в парламент, и они робяць их на русской мове. То бок таких людей суперчистых, их не так и много в политицы. Люди. А зараз яшчэ ситуация, мне здаецца, з беларускай мовай горш, чым была в 94-м, 95-м, калі все-таки была это адраджэнне познесавецкае, і потым пачатку 90-х, калі беларусізацыя шла як мінімум гадоў 7-8, спачатку савецкая, потым ужо незалежная беларуская до 95-го года. Зараз ситуация намного Конечно, горш. конечно. У тыя часы заклалі у розум беларусаў прапаганда ці што там, такую моўную траўму, што яны да гэтага часу перакрышчваюцца, калі там чуюць беларуская мова, пазняк, прымусяць гаварыць усіх по-беларуску, чемодан, вакзал, Россия, і вочы вот такія, як у этих мультиках толькі круцяцца. Але, ну, вот недавно Сергей Наумчик писал там, чаму вот так вот такие стереотипы живут, ну, много прычынаў, але у тым ліку, ну, людзі часам атаясамліваюць, да, з нейкім прозвішчам, і гэта, ну, зусім неправільна, паколькі, ну, беларускае адражэнне, оно не абавязкова павінна быць звязана там толькі з пазняком, і калі, хаця он в пэўным сэнсе сімвалава, і калі яны звязваюць, то звязваюць і не толькі з дзейнасцю 91-м, 94-м, але і з дзейнасцю пазней. А дзейнасць любого палітыка, ну, скажем, она выклікае крытыку у многіх людзей. І калі там кажуць пра прывязанасць да нейкай асобы, потым, а, ты за гэтую асобу, а гэта асоба вон тое робіш, што мне не падабаецца. Вот это твоя беларускамоўная асоба. Это вот как бы неправільны падыход, бо заўсёды ідэі павінны быць важней, чым нейкія яе прадстаўнікі. Любыя прадстаўнікі не ідэальныя, вось, нейкай ідэі. Але ён в народзе ёсць. Это што тут з этим зробіш? Ну да, сапраўды, у прынцыпе, палітыкі у пэўнай ступені павінны ўсё ж такі быць, як там, палітычнымі жывёламі, якія маюць чуйку на настроі, на тое, як лепей рэагаваць на запыты грамадства. Давай вернемся да... ну, можа быць, закранем таксама трошачку гэтую твою любимую тэму, раз ужо ўзгадалі імя святое Зянона Пазняка. Да твоя любимая, не моя. Як ты ставішся да таго, што так у штыкі Зянон Станіславович успрымае зараз і Сергея Ціхановскага, ну і пра Светлану ўжо даўно там это зразумела. То есть вот
гэта патрэбна вот гэтае выкрыццё, выказванне свайго стаўлення ці вот як? Ну, тут трэба быць аддаць належнае, што Зенон Пазняк ён паслядоўны в этом сэнсе, я ўжо не раз сказаў, палітыка паслядоўная да ўсіх астатніх прадстаўнікоў апазіцыйнага спектра там ці дэмакратычнага спектра. Чаму Ціхановскі павінен быць выключэннем? Ён мог бы стаць выключэннем, пра гэта Пазняк напісаў сам шчыра, што его был выбар, калі ён выйшаў са зняволення, ці вступіць у вольную Беларусь, ці пайсці в бок гэтых вот так званых кабінетаў і все гэтай. Ён уже не абвінавачыў, што она прарасійская, а проевропейское вот это вот, как он, прокси европейские, что они вот проводники европейской нехорошей политики. Ну, Тихановский сделал выбор, пошел вот в гэты бок. И коли, ну, то бок этот выбор, вот, ну, что говорить, ну, Пазняк ставить перед теми. Альбо вы вольной Беларуси, альбо вы, значит, тады вороги. Агентура ну, и маргинез. Да, ну и что тут говорить? Ну, тады так выходить, да. Бо, ну, треба дать, я только нават не комментую, знову таки просто цитую самого Пазняка в дадзеным выпадку, і цитую другі яго, напрыклад, выказванне, калі на Новы год он там, ну, віншаваў беларусаў і ў тым ліку даваў свае нейкія палітычныя ацэнкі. Ён сказал, што ну, у Беларусі за ўсе гэтыя гады былі толькі два палітыка, гэта ён і Лукашенко. Вось другая абсолютно вялікая тэарэтычная падстава для таго, каб вот рабіць такія высновы. Ну і што? І мне, ну, я кажу, не хочу крытыкаваць, а просто буду вот даю цытаты яго самога, з якіх все зразумела і все вынікае, як ён будзе ставіцца да астатніх людзей. Ну. Дарэчы, менавіта сёння той дзень, калі у 2020 годзе сабраліся прадстаўнікі трох штабоў і заявілі пра стварэнне вось гэта трыумвірата так званага. Вот тады ўпершыню яны сустрэліся, ну і сказалі, што мы далей рухаемся разам. А сёння мы бачым новы трыумвірат, такі, які выступае супраць і Ціхановскай офіса. Гэта з аднаго боку бабарыканцы, з другого боку гэта Кавалеўскі і вось эта ініцыятыва за вызваленне палітвязняў, і з трэцяга боку Зенон Станіславович, вольная Беларусь, якія аб'ядналіся, ну, умоўна аб'ядналіся, але выступаюць з адной пазіцыі пра неабходнасць перамоваў з рэжымам дзеля вызвалення палітзняволеных, за зняццё там ці спынення санкцый, санкцыйнага ціска, ну і за змену стратэгіі і рыторыкі. Ну, гэта палітыка, і ёсць палітычныя разыходжанні, і добра, што ты якраз сказал, што ў іх ёсць вот менавіта такія розныя падыходы. А калі ёсць розныя падыходы, у гэтых розных падыходаў ёсць і пэўныя прыхільнікі сярод не толькі палітыкаў, а сярод звычайных людзей, то, што называецца прыхільнікаў, і ясна, што палітыкі іх адлюстроўваюць, ну, часам адлюстроўваюць, часам просто самі ідуць наперадзе, маецца на ўвазе нават не маючы за сабой нейкіх там падтрымкі, але ну, выказваюць такія думкі. Так што ў гэтым расколе умоўным, ну, все-таки ёсць глеба, ёсць палітычная глеба. Я тады дам такую ацэнку. Першае, калі аб'ядноўваюцца нашы апазіцыйныя палітыкі за ўсю гісторыю, ну, это не так часто было, але калі адчуваюць, што ну, ёсць выбары, ёсць шанец на перамогу, ёсць шанец нешта змяніць, тады, як в 2020 годзе ніхто не выступал супраць Ціхановскай. Ні Зенон Станіславович, я часам цікавіўся, стаў шукаць ягоныя допісы тады, ён цалкам падтрымліваў, в прынцыпе, уже, ну, пасля таго, як людзі выйшлі. Там да выбару была адна гісторыя, там не хадзіце, там все, байкот, а потым, як пачалося все, ён сам заклікаў людзей выходзіць, ёсць такія допісы в жніўні, выходзьце на вуліцы, гэта далей. То бок, калі была, ну, нейкая з'явілась верагоднасць, імавернасць, магчымасць перамогі, тады трэба сказаць, нашы палітыкі, людзі все-таки адказныя, яны все аб'ядноўваюцца. Калі ёсць найбольшае, ну, скажем, адчуванне нейкіх звадак, як у Богдановича, да, навошта звадкі, сваркі, калі все мы летим дозор, да, ось сваркі, звадкі адбываюцца, калі няма адчування, што вот перамога блізка. Тады пачынаюць сварыцца паміж сабой за нейкія прынцыпы, ну і трэба прызнаць за лідарства. За лідарства, якая з пазіцыі больш падыходзіць, больш атрымае. Ну і гэта вот першае тлумачэнне, што, ну, значит, так, зараз ёсць адчуванне ў гэтых палітыкаў, што зараз можна сварыцца, паколькі адчування нейкай блізкай перамогі ў іх няма. Другое тлумачэнне, да, ёсць, в прынцыпе, і ў гэтым сапраўды вельмі вялікае пытанне, што павінна стаць галоўнай, ну, скажем, галоўнай пазіцыяй для апазіцыі сёння. Ці вызваленне палітвязняў, тады атрымліваецца, што гэта, ну, ледзь не
праваабарончая структура, гэта не зусім палітычная дзейнасць, гэта добрая дзейнасць, вельмі она патрэбная, ну яна значыць для вызвалення палітвязня то, чым займаюцца, ну скажем так, праваабаронцы ці там дабрачынныя арганізацыі, а гэта становіцца галоўнай тэмай палітыкі. Але тады пастае пытанне, значыць няма ўжо тэмы завяржэння рэжыму, которая весь час была, мы ее адхіляем як галоўную тэму, бо нават любое вызваленне... Ну, рэальна глядзім на рэчы, разумеем, што на сёння пытанне змены рэжыму немагчыма дасягнуць. Гэта тебе гаворыш ці ад гэтай групы? Гэта я пераказваю, да прыклад, аргументы сёння, якія я чуў ад Паўла Усава. Так, не только Усава, канешне, але і там... Ну, прадстаўнікі пераважна вот гэтай палітычнай лініі Хоміч і Краўцоў, напэўна, так вот заяўляюць. Так, у гэтым ёсць сапраўды такая логіка. Вось. Але, ну, давайте тады шчыра казаць, чаму гэтай логіцы супраціўляецца той же кабінет, той же офіс Светланы Ціхановскай. Тады атрымліваецца, калі так, то, ну, што яны, каго прадстаўляюць, якія ідэі. Калі мы скажем, што мы адмяняем, но першае, наколькі людзі падтрымаюць такую ідэю, якія, ну, вырашаюць, што трэба все-таки змагацца да перамогі, я не магу сказаць, наколькі шмат на сёння гэтых людзей. Сацыялогіі цяжка, але наколькі шмат гэтых людзей у сярод прыхільнікаў апазіцыйных сілаў, то, мне здаецца, дастаткова шмат, які кажуць, так, конечно, палітвязняў, ну, трэба змагацца, вызваляць, але гэта не адмяняе галоўнай мэты змагання з рэжымам і спрабаваць ему ўсяляк чыніць перашкоды, каб его аслабіць. З іншага боку, людзі кажуць, што сапраўды гэтыя санкцыі, яны не выконваюць этой функцыі, не чыняць перашкодаў, не аслабляюць рэжым. Ён ніякім чынам не аслабляецца, а толькі больш сыходзіць Расію. Так, і ў гэтым таксама ёсць логіка і пэўныя пункты для доказу гэтай логікі таксама існуюць. Так што вось тут вялікая супярэчнасць, трошкі я нават падвёл, якія інтарэсы у розных структур, которые гэтую супярэчнасць адны за адно, другія за другое. Вось, і ну, я не ведаю, як яна будзе вырашацца. Будзе, як называю, з'езд, ну, форум Ціхановскай, который кожны год адбываецца, канферэнцыя «Новая Беларусь». Там, напэўна, але, ну, я ж кажу, конечно, ідэя будзе, што трэба змагацца за тое, за другое. І гэта, ну, найбольш, здаецца, самае прымальнае. Але, ну, праціўнікі тады скажуць, што пакуль вы змагаецесь за адно, это перашкаджае іншаму. Вось. І трэба, маўляў, вызначацца. Ну, калі ты хочаш памяняць рэжым, то, значыцца, тут, как бы, ну, ціснуць на рэжым, заклікаць да нейка там супрадзення. Ну, як раз то і ціск менавіта і прывёл да вызвалення палітвязняў, ціск і санкцыі, каб іх не было, чого бы іх вызваляць. А так ёсць на што яму адказваць. Там вызваляць палітвязняў, адказ на што? На зніццё санкцыяў. А каб іх не было, на што бы адказ, бо ён іх вызваляў. А калі санкцыі закончацца? Ну, рэпрэсіі ж не спыняюцца. Не спыняюцца, да, таму, па-першае, я ж кажу, палітвязняў шмат, і рэпрэсіі не спыняюцца, а з другого боку і санкцыяў шмат іх. Я не ведаю, як іх можна адмяніць з пункту гледжання Европы, санкцыі введзеныя за вайну і супраць вайны. Вось калі, ну, умоўна скажем, той же Пазняк, ён даволі лагічна кажа, он не кажа пра все санкцыі, трэба даць належныя, он кажа пра тыя, якія вось там перашкаджаюць беларусам, як бы цягнікі, самалёты, тое, што можна адмяніць, тое, што не звязана з вайной. Тут бы я з ім пагадзіўся, але як можна адмяніць санкцыі, звязаныя з вайной? То, што беларуская прамысловасць робіць, што скажа Украіна, што скажуць пра украінскія людзі, то бок вы адмяняеце санкцыі, хочаце, каб Беларусь больш рабіла зброю для забойства украінцаў? Вы за это выступаеце? А санкцыю там типа на чыгуначныя перавозкі, я кажу, за это умоўна кажучы, а на што яны Лукашэнку? No. Што яны яму даюць, чаму ён дзеля таго, каб беларусы маглі ездзіць у Вільню на закуп у Акропаліс, будзе адпускаць некага з палітвязняў, выпускаць карты з рук, як кажа этот самы Трамп. Да, не будзе. Тут, я вот кажу, розныя ёсць, рознага кшталту, рознага эфектыўнасці санкцыі, і, ну, доказ, што яны там, як яны раней спрабавалі казаць, мы
нас уводит супраць нас санкции, а мы только крепчаем, да, это пропаганда была. Она же давно изменила это, и сама пропаганда, и Лукашенко, и іншыя его, там, той же Воскресенский заявляют, что санкции нам перашкаджают, что они нам не подобаются. Вось. А хутка они еще заговорят, я раблю ставку заговорить, что эти ваши санкции штурхают нас в бок России. Кто-нибудь так, может быть, не озаренок, а кто-нибудь типа разумнейший там сбоку. Я думаю, они же это дипломаты это шепчут заходним дипломатам, что вы робите, вот глядите, вы штурхаете нас в бок России. Они так все житё, до 20-го года все житё так штурхали. Говорили заходнім дипломатам, не наезжайте на нас, а то мы в Россию пойдем. Ну, да, пригадаем Макея, с его тады у 20-м, початку 20-го года, там, примус до интеграции, ай-яй-яй, ужас, ратуйте нас заходние партнеры. Так. Зараз кинуліся ў саму. Дарэчы, вот калі про Европу узгадали, ўсё ж таки гэты перамоўны трек, які ёсць Вашингтон-Мінск, там квола, не квола, але пэўным сэнсе прысутнічае. Европа ніякім чынам не далучыцца. І наколькі ўсё ж таки спадзяванні як Мінска, так і Москвы, що там же ж вот у Вашингтоне стаяць лялькаводы асноўныя, як яны скажуць, так Европа і будзе дзейнічаць, адпавядае рэчаіснасці. Ну, нет, конечно, Европа мае свою политику, и плюс она мае свою инерцию политики. Як там люди брали в 2020-2021 году, что эти санкции не вводятся, бо настрой людей был зусім інший. Я все это памятаю. Настрой был: отключайте SWIFT, робите, что хотите, потерпим, абы хутчэй режим скинуть. Люди хотели не платить там податки, люди хотели не куплять там у державных крамах рэчы, только у приватников. Настрой был зусім іншы, змагацца з режимом до перамогі. Для этого все сродкі добрыя, в тым ліку еўрапейскія. Люди абурались, чаму Европа так хістка і так млява разганяецца. Вось. А цяпер іх і адмяніць яшчэ ж цяжэй. Гэта і кансенсус, гэта і пэўныя падставы для адмены. І я прагназую, што паколькі вось не хочу Европу крытыкаваць, но вся палітыка на часам бывае: мы спрабавалі гэта, не атрымаліся, будь паспрабуем гэта. І так 20 гадоў. Не скажу, что 30, бо з 2000 там пасля дыктатуры усталявання уже канчаткова 96-го года, вось так. Пачатку санкцыі, потым лібералізацыя, потым санкцыі, потым лібералізацыя і так далей. І давно бы ўжо дарэчы, я могу сказаць, чым мой был памылковы ацэнка сітуацыі, прагноз. Мне здавалася, што пасля таго, як Лукашенко падавіл пратэсты, умоўна скажем, на конец 20-го, скажем, с гарантыяй там на весну уже 21-го цалкам, ён мог вярнуцца да этой старой палітыкі. І такі паварот быў у нейкі момант, здавалася, што, а потым павярнуў не туды. Чаму? Павярнуў не так, як всю беларускую гісторыю было, то есть лібералізацыя, санкцыі. То, што мы думалі адбудзецца тое, што адбылося там в 10-м, толькі ввели санкцыі, он пачаў вызваляць палізняволеных, засталося некалькі, якіх вызвалілі ўжо в 15-м, і яшчэ лепш пашла, значит, адносіны з Еўропай. І мне здавалася, што такое можа быць 21-м. І думаючы, чаму такое не пашло, адказ один – война. То бок уже, напэўна, Лукашенку было сказано Путиным, что пачнецца война, и давай без всяких там либерализаций, трэба было далей зачищать Беларусь от всяких магчымых тэарэтычных вольнасцей і пратэстаў. Вось, і таму ён вот по гэтай не пайшоў. І пакуль ідзе вайна, не уяўляецца магчымым, што ён пойдзе на гэты шлях. І народа баіцца, і ўлады свае баіцца, і Расія не дазволіць, так сказать, некалькі кароткіх адказаў. Вось. Так што, а калі ён не пойдзе ні на што, то з якой бы нагоды Европа можа што-то рабіць насустрач, адмяняць санкцыі? Просто здавацца без прычыны. Как бы таксама еўрапейцы маюць свой гонар і няма в гэтым практычнай неабходнасці. Вось. Так што вот такая сітуацыя дастаткова неспрыяльная, скажем, для нейкага размарожвання. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў палітычны аналітык Віталь Цыганкоў. Сачыце за анонсамі. На верасень прызначанае яго, запланаванае яго вяртанне са праграмай «Двубой» у эфір Белсата. Заўсёды гляжу, не прыхажу, таму што сваіх эфіраў хапае.
але тым не менш я запрашал тебя сюда прыходзіў але Віталь до нас заўсёды прыходзіць за што мы яму вельмі удзячныя таму сачыце за анонсамі на Еўрарады і подписывайтеся на наш YouTube канал. До сустрэчы, жыве Беларусь, жыве.